Вітанкі! Сёння вось у такім ладным світшоце буду весці выпуск Каперуса. Адзінае, што тут тутэйшы гадунец мне яго цалкам забрудзіў шэрсцю. Зараз я вам яго пакажу. Вось ён, гадунец мясцовы. Яго завуць Кіптик, калі што. Гэты выпуск будзе пра тое, як я ўпершыню наведаў Кіеў, але крыху перад гісторыяй. Мне прыйшлося уцякаць ад палітычнага пераследу, бо у ліпені да мяне прычапіўся рус. Яны вельмі настойліва... Кіптик, ціха. Яны вельмі настойліва прасілі... Кіптик, блин. Яны вельмі настойліва прасілі прыехаць на нейкую там размову і пастаянна натэлефановалі мне. Ну, я сабраўся і паехаў ва Ўкраіну. Таму што я вырашыў не спадзявацца на спагаду лёсу, ды тарукацца з імі не мае сэнсу, і проста з'ехаць падалет гэтай лухты. Выехаць з Беларусі мне дапамог Free Беларусь цэнтр, і я яму шчыра ўдзячны. Таму, калі ў вас будуць адчуванні небяспекі, то абавязкова звяртайцеся туды. Усё, годзе языком менціць, давайте вернемся да падарожжа. Ужо ў самім Киеве Free Беларусь цэнтр мне дапамог заселіцца, і праз некаторы час я пайшоў на шпацыр. Як думаеце, куды я ў першую чаргу пайшоў? Ну, вядома, Майдан Незалежнасці, а не Гош. Мы прыехалі на першы свой пункт, гэта Майдан Незалежнасці. Толькі мы выйшлі не з таго боку, блин. А вось цяпер дакладна, мы выйшлі там, дзе нам трэба. Тут кожную нядзелю на Майдане Незалежнасці беларусы збіраюцца 14:00. Вуаля. Карацей, вось і завяршыўся мітынг на Майдане, і... Сергей, ведаеш, куды мы зараз пойдзем, а? Не. Вось тут, дарэчы, знаходзіцца алея Нябеснай Сотні. І там дзесьці ёсць наш беларус Міхаіл Жизнеўскі. І мы зараз пойдзем туды. Дык займае, наколькі ўкраінцы шануюць сваю гісторыю і ў прыватнасці падзеі рэвалюцыі годнасці. Хто ведае, мо калі кольвічак і ў нас будзе такая ж стаяць інсталяцыя ў цэнтры Менску, якая распавядаць мне пра ўсе мітынгі, што адбываліся з 90-х па сённяшні дзень, з акцэнтам на жнівеньскія падзеі 21-го года. Прынамсі, я лету ценю па такой ідэі інсталяцыі. Мы не ведалі, дзе дапэўна знаходзіцца мемарыял Міхаілу Жизнеўскаму, таму ішлі безвач, блукаючы там-сям. Забаўна, што яго месцазнаходжанне я высветліў праз старую навіну, як нейкі кіроўца машыны яго збіў. А покуль крочылі ўгару, мы прыкмецілі, наколькі немаленькі па памерах мемарыял і цікавы для разглядання. Ну вось мы прыйшлі да месца, дзе стаіць помнік Міхаілу Жизнеўскаму. Якія ў цябе ёсць думкі? Вельмі прыемна, што нашых беларусаў, герояў, памятаюць, ёсць месца, дзе можна паставіць лампад, свечы, дзе ёсць наш беларускі сцяг. Мемарыял знаходзіцца на вуліцы Грушэўскага. І гэта зусім не выпадкова, бо тутака, 22 студзеня 14-го года, у бязбройным стане ён быў забіты стрэлам паляўнічай кулі ў сэрца. Спадар Міхаіл прызнаны героем Украіны. І яму пасмяротна ўручаны ордэн «Золотая зорка». Цікавостка, тут дзесьці ў Киеве ёсць графіці на фасадзе будынку. І гэта такі трыпсіх, які складаецца з партрэтаў выдатных украінскіх пісьменнікаў, якія выяўлены ў выглядзе удзельнікаў рэвалюцыі годнасці. І вось, дарэчы, прыклад. А вось, дарэчы, яны самі. Тут напісана «Вагонь запеклых не пече». Тут хто вызваліцца сам, той будзе вільны. І наше все жыцця – війна. Беларусаў у Киеве можна знайсці проста паўсюль. І цалкам нармальная з'ява, што шпацыруя па цэнтру Киеву, можна ўзняць галаву да гары і пабачыць нашы беларускія сцягі на акенцах дамоў. І, дарэчы, я знайшоў вось такую цырульню таксама ў цэнтры. І беларусаў у Киеве не проста шмат, а яны досыць актыўныя. У тым ліку дзякуючы Валеры Слепухіну, які вельмі шмат арганізоўвае для мясцовай дыаспары івентаў. Так, напрыклад, вельмі добра было арганізавана свята да Дня Незалежнасці Беларусі. А від вас ні сльози, ні оруди. Можливістю розслідування злочинства у рамках університету. Ліпшие побач, чую крила своє
I'm knocking on heaven's door. Yeah, I'm knocking on heaven's door. I'm knocking on heaven's door. Покуль я ішоў па Кіеву, мяне проста займаў дых ад той колькасці архітэктуры, якую я бачыў. І вось, некаторая вытрымка з той архітэктуры, якую я паспеў нафоткаць. І вось, напрыклад, залатыя брамы. Гэта так выглядалі ў іх галоўныя умацаваныя брамы ў 11 стагоддзі. А вось сядзіба Штэнгеля, дакладней барона Штэнгеля. А вось так выглядае ў іх банк, якому больш за 100 год. І вось зараз будзе тут падборка вельмі утульных вуліц, якія таксама мне вельмі спадабаліся. І чым ці нагадалі там Вільню, Гародню ці Бярэсце. Мне яшчэ падабаецца, што ў Кіеве вельмі шмат захавалася бракаванкі і напрост на ёй ездзяць машыны. А яшчэ максімальны кайф гэта тое, што тут усё на украінскай мове. І можна паўсюль гаварыць па-беларуску, і цябе ўсе зразумеюць. А яшчэ ў Кіеве ёсць свая барахолка, і мы там знайшлі вось такі парт-табак. Вось ён такі прыгожы. І так на ім герб полацку часоў акупацыі расійскай імперыі. Вось такая прыгожая пагоня. А яшчэ ў Киеве у меня ўзялі інтэрв'ю радыё НЕТ. Гэта радыё УНЕТ. Ну а ў нас у студыі госць гэта грамадскі дзеяч, блогер Усяслаў Пашкевіч. Усяслаў, вітаю. Вітаю. Жыве Беларусь. То ўзаемна. Жыве вечна. Стоишь. Безумное желание помочь и сделать что-то для какой-то цели, и мы с женой пришли к 40 секунд не надо, Андрюш. Все? О, класс. О, а зараз будзе вельмі смешна. Вы готовы? Я сур'ёзна запытваю. Готовы вы? Раз, два, три. Гордон у шоколаде. Плямба. Теперь я дакладна могу казаць сваім знаёмым, што я бачыў Гордона. А яшчэ вось гэта. На адзін момант я знаходжуся ў Польшчы. І я зусім не адчайваюся, што вось так сталася, што мне прыйшлося з'язджаць з Беларусі. І ўжо тут у Польшчы я ўсё адно буду працягваць папулярызоўваць і прасоўваць нашу цудоўную беларускую мову. Дарэчы, некаторыя з вас маглі пабачыць мае відэа для праекта «Это Мінск, детка». І там я вось размаўляю на расійскай мове. У вас маглі ўзнікнуць пытанні: а якой халеры? А халера заключаецца ў тым, што хоць не хоцькі, але працаваць неяк трэба. Таму гэты праект — гэта моя праца. І расійская мова там працоўная мова. Даражэнькі, я вас вельмі прашу, размяжоўвайце мою працу ад мяне, тому што я гэта тутай шляхціш. І моя мэта ды моя місія застаюцца такой, якая яна была. Гэта прасоўваць ды папулярызоўваць нашу родную мову, а гэта таксама звяртаць увагу беларусаў на сваю нацыянальную ідэнтычнасць. Ну вось такое відэа атрымалася з Кіева. Напішыце, калі ласка, ў каментарах, як яно вам. І можете падабайкнуць, калі ласка.